Шановныя слухачы, у эфіры радыётэатр плюс. Прапануем вашай увазе спектакль «Мирон Булойчык» паводле апавядання Анатолія Кудраўца «Елачка». Аўтар інсцэніроўкі рэжысёр Соф'я Гурыч. Ролі выконваюць Мирон Булойчык, народны артыст СССР Геннадзь Овсяннікаў, Аленка, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Тамара Николаева, Пятрок, народны артыст Рэспублікі Беларусь Арнольд Памазан, Анечка, нявестка, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Зоя Белахвосцік, унук артыстка Клара Мізгайла. Ад аўтара заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Рагаўцоў, рэдактар Раіса Часнова, запіс 1982 года. Ноччу прайшоў добры усадісты снег. І на самым пачатку падслепаватай раніцы, калі з-за аленінага плота на вуліцу вынырнуў невысокі чалавек, сяло выдавала глухім і сонным. І быццам усё яно з канца ў канец было заліта сінькай. І чым далей хапала вока, сінька гусцела, набракала, пераходзіла ў фіялетавае. Чалавек ішоў хутка, акуратна сцелючы за сабой сляды елачку. Быў на ім кароткі кажух і зімовая шапка з калматай злямчанай аўчыны. Трымаўся чалавек сярэдзіны вуліцы, але ўвесь час аглядаўся і ўсё пазіраў і пазіраў на замураваныя марозам вокны аленінай хаты. Так чалавек падышоў да акна, ля якога зяблі ў белых накідках дзве маладыя таполі. Ля адной з іх стаяў трактар. Чалавек абышоў трактар кругам, зазірнуў у кабіну. Ён пастаяў крыху, а потым ужо завярнуўся да варот. Вось ён, мой двор. А ў двары моя хата. Во, крокі. Нехта выходзіў з хаты. Ланцужок слядоў вядзе ад хаты пад хлеў і назад. Ага. Мабыць, у хаце уже нехта не спіць. Калі б чалавека гэтага ў кажушку убачыў хто са старых слабаджан, то абавязкова пазнаў бы яго. Гэта быў Мирон Булойчык. Яго нельга было не пазнаць, як нельга было і зблытаць з кім другім. Год з 8 ужо не бачылі Мирона ў слабадзе. Пасля таго, як ён рассварыўся з жонкай,
хваравітай і надта раўнівай жанчынай Ганны. Гады са 3 пра Мірона нічога не было чутно. Потым нехта прынёс вестку, быццам бачылі яго пад Баранавічамі, і быццам прыстаў ён там да нейкай кабеты ў прыймы. Навіна гэта нікога не зачапіла і не ўразіла, бо слабаджане даўно перасталі дзівіцца ўсяму, што было звязана з імем Мірона. Мірон быў з ліку людзей, якіх лічаць вечнымі неўдачнікамі. Жыццё занадта часта падстаўляла яму свой цвёрды і жорсткі бок. За што не браўся Мірон, усё выходзіла ў яго не так, як у людзей. Быў Мірон хлопцам, надумаў жаніцца і дзяўчыну нагледзеў, Алену, дачку гаспадарлівага лесніка Амельяну. Миронка, Миронка, ну что ты все ходишь за мной? Аленка, почекай. Ну, выслухай меня, Аленка. Ну, не утекай, Аленка. Ну, вот так. Вот и добро. Ну, не гляди на меня так своими дерзкими очами. Эх, Аленка, такие очи, кому хочешь голову скрутить. Ну, не молчи, Аленка. Говори. Ну скажи, Алена, чому ти виходиш за Хведора Шалая? Ну, чому? Ти ж як бицем прияла мені і раптом... А так треба. Я так хочу, скачу и все. А ты человек легкий. Нору у тебя отходливый. Ты и переживать не умеешь. Бывай, Миронка. Ой, Аленка, почекай. Мірон, як быццам, і праўда не перажываў надта, што Алена выйшла не за яго, а за Хведара. Паскакаў на яе вяселлі і неўзабаве сам ажаніўся. Прывёў у матчыну хату доўгую, на цэлую галаву вышэй за сябе дзеўку Ганну з Арэхаўкі, але і цяпер, пасля сваёй жаніцьбы, Алене праходу не даваў. Дарма. Эх, дарма, Аленка, ты утекала от меня. Дарма. Я тебе сустрэну где-нибудь одну, не на людях. И ты убачишь, что дарма утекала от меня. Бач ты які, а? Аленка. Такі гэта быў чалавек Мірон, які праз 8 год зноў паказаўся ў слабадзе. Так. Ось, і зноў я у сваім двары. О, тут, мусіць, пажар пабываў. Низ сцяны агонь не крануў, а вышэй усе бярвенні як аблупленыя, патрэсканыя. Рог страхі таксама чорны. Мусіць, ад стажка загарэлася. Ну, конечно, ад стажка.
Калі б агонь ішоў знутры, гамон быў бы ў хаце. Калі б ён выдаўся знутры, было б тут усё, і хаце, і хляву. Пойду. Зайду в хату. Кто там? Я. Это ты, Тата? Проходь, распранайся. Так, я это с двора. Снег треба отрапать, бо не сляжу. Что ж ты рукавицей отрахаешься? Вы же веник стоите? Аня, вставай! Тата приехал. Ага, я зараз. Добра. Добрый день, невесточка. Добрый день. Петрок, Ага, подай одежду. зараз. Тримай. А ты, батька, распранайся. Повесь его кожух на круг. Садись. Мирон распрануўся, присел на ўслон. Ён адчуваў сябе вінавата, быццам чужы ў гэтай хаце. Сын таксама не мог патрапіць на тую душэўную раўнавагу, якая давала б упэўненасці і шчырасці. Яны закурылі. Куры, бацька. І зноў, не гледзячы адзін аднаму ў вочы, памаўчалі. Кожны думаў аб сваім. Тады, калі мы засталіся з маці ўдваіх, і асабліва тады, калі маці памерла, я быў вельмі злосны на бацьку. От думаў, выганю яго адразу, хай толькі заявіцца. А цяпер во прыйшоў ён, і ўся злосць прыйшла, быццам час размыў яе. Ой, я ніколі не разумеў бацькавых уцёкаў. Не разумею яго і цяпер. Сталы чалавек. І раптам кідае жонку, сям'ю і ідзе немаведама куды. Закруціла нешта ў мазгах. Кроў зайграла. І вось, палохаў, ды нідзе не дзеўся. Вярнуўся. І во, сядзіць, вінаваціцца. Можа, баіцца, што не прымем?
Колькі бессонных ночей было за гэты час. Колькі думак перабло ў галаве і пра сябе, і пра жыццё, і пра тое, што цяпер пад старасць застаўся я адзінокі і непрытульны, як бадзяжка, у якога няма ні дома, ні радні. Правда, усе гэтыя гады была думка пра слабаду, пра свой дом, пра дзяцей. І яшчэ нешта глыбока прытоенае не толькі ад людзей, але і ад сябе. Тое, што заўсёды са мной. Аленка, молодость моя. Ну, чого ви сидите так? Мовчите. Годі вам. Сідайте до стола, снедать будем. Петрок, ты что? Запрошай батьку. Сядайте, тата. Вы сюди. О. Да ешьте, молчуны. И то. Ешь, тата. Петрок, скажи мне, ці то Грипіна виїхала куди? Ну, Симоніха, кажу, виїхала. Ішов я через той посілок, бачив її дворище. Остався один хлявчук з голими латами. Ды сын забраў у Солігорск. Але яе хто гэта хароміну пабудаваў пад бляхай на камені? Костік, татары даў. О, молодец. А калядка зноў некуды з'ехаў, а? Гэты пад Мінск. Ого. Там дом купіў, садам, агародам. І цяпер не шманае. Бач ты, дзе і грошы набраў. Набраў. Столькі ж год брыгадзірам быў. Што пацягнуў, а што зэканоміў. Ён з тых, што не прап'е, не прагуляе. О, гэты не прап'е. Не прап'е. І на матрушчыным дворышчы нехта будуецца. Міша Гаўрылаў. Матрунка памерла. Тым жа летам, што і мама. Бач ты, як усё перамянілася за гэтыя гады. Ці мала было іх гадоў гэтых. Ну, я пойду. Трэба корову поить. Вы, тата, ешьте. Пейте гарбатку. Ну, чаго вы, тат? Усё будзе добра, вы пабачыце. Дякую табе, Анечка, за доброту твою. А я тебе помню дзяўчынём с тонкими посиверанными лытками. И мать твою помню. Спокойную, разважливую кабету. Я рады, что Петрок не шукаў жонку далёка, а ўзяў свою, слабацкую. Ого, хай бы не взял, я б яго. Вы посядите, тата. Я пойду сынка погляжу. Может, прочнулся уже. Внука вам покажу. Ага. Хата. Моя
хата. Все ў ёй, як быццам бы тое, і ўсё не тое. Сын атынкаваў хату, побяліў. О, креслы новые, телевизор. Да. Тут ідзе свое жыццё. И коли я подумаю застаться, трэба будзе прывыкаць да яго, падпарадкоўвацца яму. Вось тут, між окном и столом, стояла швейная машина. Старенький зингер. На ёй я шыў боты. Прышываў перады да халяў. Саюзкі. Цяпер машыны няма. Мусіць, выкінулі. А гэта што? О, фотокартки. О, Аня. Петрок. А это? Ганна. Одна у труне с заплюснутыми очима. Ты даруй мне, Ганна, что я такі. Нічога не поробишь. Да и ты шмат калі неправая была. И до мяне неправая, и до Алены. Ну, хай я ёй дровы прывозіў, хай помог посеять сотки, хай перакрыў хлев. Так что с того? Ты разумная была, а не хотела разуметь. Ты здогадывалась, что Алену я любил усе свои гады. Это так. Я помню яе. Я и тебе шкадаваў, але не так, як яе. Ты маці моих детей. И я любил тебе як маці. Калі я был с тобой, я любил тебе. Калі заставаўся один, я любил Аленку. Але я был честный с тобой. Честный. Один только раз. Было это, здаецца, весной 47-го года. Я посеял на сотках пшеницу, и она взошла вельми редкая. Ты думала, что это куры повыбирали зерняты? Куры были не виноваты. 4 килограмма пшеницы я не посеял. Отсыпал и вечером занес Алене. У яе таксама были дети. И яны сидели на крапиве и лебеде. В гэты раз
я был нечестный с тобой. Бо всю ночь пробыл у Алены. И про пшаніцу, и про гэта я тады ж рассказал тебе. Хоть и ведал, что ты будешь ходить по поселку и жалиться всем, что твой мужик скрутился, и он апошнюю скимку хлеба отбирая у родных детей и несе по любовнице. А Лена николи не была моей полюбовницей. Ты ведала, что Оленин Хведр не вернулся с войны, и что у яе детей не было и той скипки хлеба, якая была у наших. Ось, пасля гэтага я и пайшоў со слободы. Пайшоў не злостны на тебе, бо разумел, ты хворая, и тому капрызная и настороженная. Ты неправая была, Ганна. Не трэба быць злостными. Человек повинен быть чулым, добрым. Я заўсёды хотел быть таким. И ўсё ж я винный перед тобой. Винный, что не приглядел твои апошние дни и не поховал тебя. В этом я винен. И никто эту вину снять меня не сможет. Мама, дядя тут. Мама, ты уже тут. Ай, горе мое. Ну так, если ж не пронулся, иди отсюда. Мама, я хочу пипи. Ай, горе ты мое. Да одень что-нибудь, сбой валенки, да даже всем. Я зараз. Ну и мало ли. Все. Все. Дядя, а ведаешь, что меня ё? Не ведаю, внучек, не ведаю. Бач, Аня, признал деда. Одразу признал. Ага, признал. У тебя же борода. Ты ведаешь? Не ведаешь. У меня ее машина. Во, гляди-ка. Это ж штука. За ёй можно куда хочешь ехать. А ведаешь, что я тебе принес, а? А что? Вот она. А? Тримай, это воверка. Ой, як живая. Ага. Вушки натопырила, вочки черные. А на телочке на ушах. Мама, поглянь, что у меня. Ой, дядя, а ты мне боты зашиешь, а? А то ее снег залазить, а до валенков коньки не привязываются. За шею, а як же, за шею. А ты откуль ведаешь, что дед боты шие? Дедаю. Ага. Вот как ваши любимые дряники с медом. Садитесь за стол. Ой, ну и спрытная ты, Аня. Уже сготовала. А откуль ведаешь, что драники мне лепее всяких блинов? Петров сказал. Петров! Годи корпаться, драники готовы. Иду! Петуй, а наш деда
приехал. Я мне сегодня зашью боты, и я подвяжу коньки. Не пошли в эту хату, як ты ему работал. Погодите-ка, драные горячие смачнее. Сынок, скажи, а машина моя и начиние якое засталося? А як же, усё ёсць. На горы в сундуку. А. И машина стоит у сенца. Гаряче. Ну, рассказал бы ты, тата, як ты был гэтыя гады, ці знайшоў тое, што шукаў? Хотел вольным человеком побыть. Думал, сойду с дому и забудуся на все. Ты ж ведаешь, как мы с маці апошнія гады жили. Ни души, ни ласки. Ну и пайшоў я. И было спочатку легко и спокойно. Никто не пилит тебе, никто зубы не скалит. Сам себе начальник. А пасля, ведаешь, вольный человек тады, калі на душы спокойно. А калі душу чарвяк точыць, якая ж гэта воля? Там, где был я, и лес, и луг, и все, як быццам такое, як тут. И все ж няма, сынок, лепших гостей, як дома. Сын примолк. Только очи его весело позирали на батьку. Потом он вышел на улицу, завел трактор и поехал. Нехто попросил его привезти из лесу причеп дров. А Мирон залез на гору и, як не до обеду, просядел на услончику, покуль сяк так подправил боты Женика. Сидел он тихий, молкливый, з нейкой своей затоенной думкой. По обеде надел кожух и вышел на улицу. На дворы было одлижно, низко наседало шиферно-шэрае небо. Мирон пайшоў на поселок, туды, где проходил раніцай. Вся слобода ўжо ведала, что Мирон вернулся, але на улице Мирону никто не сустрэўся, и он был рады гэтаму. И он завернул у Оленин двор, долго обивал деркачом валёнки от снегу, покуль решился зайти в хату. Алена сидела ля окна, лизала рукавку. Забывшись опустить на припол руки с прутками, она долго и неутямно позирала на Мирона, быццам познавала и не познавала его.
і ў яе паглядзе Мірон улавіў і здзіўленне, і радасць, і яшчэ нешта даўняе, роднае. Быццам ён даўно ўжо быў гаспадар гэтай хаты і нечага выходзіў на двор, ці то дроў прынесці, ці вады, а гэта вярнуўся. Алена, я ж табе казаў, дарма ты тады ад мяне уцякала. Тебе, Миронка, мусить ничто не пераменить. Чего стоишь на порога? Ці ў хаце няма на что сесть. Праз нейкі час з коміна Аленінай хаты паплыў асцярожны сівы дымок. Відаць было, што расклалі на комінку і гарэлі сухія дрэўкі. А ноччу зноў выпаў снег. Прыцерушыў, падраўняў дарогу, і зноў здавалася, што ўся слабада з канца ў канец заліта сінькай. І зноў ніводзін след не значыў свежы снег. Толькі ранечкай, калі зусім павіднела, можна было убачыць, што з Аленінага двара пад калодзеж і назад вёў акуратны, пяты ў кучу, наскі ў роскід, ланцужок Елачка. Так у слабадзе хадзіў толькі адзін чалавек — Мірон Булойчык. Паважаныя слухачы, прыгучаў радыёспектакль «Мірон Булойчык» паводле апавядання Анатолія Кудраўца «Елачка». Аўтар інсцэніроўкі і рэжысёр Соф'я Гурыч. Ролі выконваюць Мірон Булойчык, народны артыст СССР Геннадзь Овсяннікаў, Аленка, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Тамара Нікалаева, Пятрок, народны артыст Рэспублікі Беларусь Арнольд Памазан, Анечка, нявестка, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Зоя Белахвосцік, унук артыстка Клара Мізгайла, ад аўтара заслужаная артыст Рэспублікі Беларусь Владзімир Рагаўцоў, рэдактар Раіса Часнова, запіс 1982 года.